Дениса АД Электро и его напарника со вторым местом участия в конкурсе ИЭК Щит. Они молодцы, собрали классный и качественный щит. Так что поздравляем и развития вам. Дякую вялікі. Вітаначкі. Ну што, невялічкі агляд падарунку. Гэта вось такі вось заплечнік ад ИЭК, які мы атрымалі за другое месца ў конкурсе на лепшы шчыток ад гэтага бренду, які праводзіўся з дапамогай Кабель Плюсу. Ну што, паглядзім, што там унутрах. Аглядзім яго звонку першапачаткова. Ёсць спецыяльныя адтуліны, каб усоўваць якія-небудзь адвёртачкі, кішэня. Тут можна уставіць які-небудзь бейджик ці картку пакупніка аднаго з магазінаў. Тут, напэўна, рулетачку зачапіць, ну і таксама некія такія вось спецыяльныя правушыны. Ззаду у нас шлеечкі і спецыяльныя гумавыя уставачкі дзеля спіны. Ну і дно таксама гумаванае, каб можна было не баяцца ставіць на якія-небудзь вільготныя паверхні. Ідзем далей. Так, кішэнька невялічкая, у якую можна устаўляць усялякія інструменты, адвёрткі, абцугі, якія-небудзь бакарэзы. Карацей кажучы, такі аператыўны адсек. Далей самая вялікая прастора. О, тут нейкі падарунак ад вось гэтых хлапцоў. Паглядзім пазней. Так, што тут? Зноў вялікая кішэня, якую-небудзь паперу, макулатуру складваць. Дно, ну і таксама кішэні паменей. Ну, здаецца, ўсё. Тут кішэнька, тут кішэнька, тут кішэнька і тут. Глянем, што ў гэтым пакунку. А гэта заглушачкі брэндовыя дзеля падразэтнікаў рознай фактуры. З пенапалістыролу, з пенапласту. Ой, зламілася. Ну нічога, дзесьці там валяецца кусок. І проста з гумы. Мы просто вырэзвалі з вялікага куска якой-небудзь там коронкай. Ну, гэта займае некаторы час, але вось гляньце, цяпер гэта будзе значна прасцей. Просто ўзяць, выдавіць і ўставіць у падразэтнічак. Будзем на аб'екце, калі-небудзь пакажу, як гэта ужываецца. Гэта яшчэ не ўсё. Гляньце, тут яшчэ нешта ёсць. Гэтыя адламаныя пенапластавыя кавалкі. Аво. І во што знайшоў. Гэта не ведаю што. А вось гэта спецыяльны часовы выключальнік, які мантуецца ў падразэтнік, і падчас чарнавога этапу, каб не клацаць аўтаматы, можна будзе клацаць святло з дапамогай вось такога міні-выключальніка. Цікавая рэч. Ну што, здаецца, ўсё распакаваў, паглядзеў. Будзем складаць усё абратна. Пакладзем кружочкі ўнутр заплечніку. Всё. Яшчэ раз вялікі дзякую ўсім тым, хто арганізаваў такое спаборніцтва, ну і за наша другое месца. Ад'ё.